А па начох да нас прыходзяць вожыкі. Дзесьці побач сёлета вывеліся важаняты і шныпараць цяперака ў пошуках чагосьці ядомага. Вось зараз, глядзіце, нешта знайшоў і з'еў. Дакладней, выкапаў, бо яны, як высветлілася, добра ўмеюць поркацца сваёй фацэтнай яндоўкай у дзірване, нават не зважаючы на святло ліхтарыка і мой расповед. Яшчэ аказалася, што толькі вонкава вожыкі падобныя адно на аднаго. А так, як і ў людзей, у кожнага ёсць нейкія свае асаблівыя прыкметы. Мы іх добра разгледзелі і зараз адрозніваем. Можна нават ужо і пэўныя мянушкі даваць. Вось гэты, бачыце, з белым лапікам на спіне, а ў гэтага ззаду чырвоныя і па баках плямачкі такога ж колеру. А гэты смелы жэўжык проста прыйшоў на ганак і выпрошвае малака сваімі вочкамі-пацерачкамі. Вельмі цікавыя жывёліны.